У сярэднявечнай Европе баланс міжнародных сілаў быў дынамічны, няўстойлівы і пастаянна змяняўся. Не існавала нейкіх такіх супердзяржаў, якія б значна перавышалі іншыя сваёй сілай. Былі дзяржавы мацнейшыя, былі слабейшыя, якія пастаянна знаходзіліся ў руху, то заключалі саюзы, то варагавалі. Калі саюзы заключаліся, дык толькі для канкрэтных мэтаў. Рэдка здараліся больш трывалыя формы у выглядзе дынастычнай уніі, як, напрыклад, Крэўская унія паміж Польшай і Літвой 1385 года або аб'яднанне трох скандынаўскіх каралеўстваў у Кальмарскай уніі 1397 года. Нядаўні саюзнік мог імгненна ператварыцца ў ворага і наадварот. Асноўным спосабам павелічэння сілы дзяржавы было здабыча, захоп новых тэрыторый, прысваенне іх матэрыяльных і ваенных рэсурсаў. Таму галоўнай задачай, галоўнай мэтай тагачасных войнаў была здабыча нейкай суседняй тэрыторыі, адарвання яе ад суседа. Але, напаўшы на аднаго суседа, належала спадзявацца удару ў спіну ад суседа другога. У нашым рэгіёне, цэнтральнай і ўсходняй Еўропе, было тое самае. Усе пільна адзін за адным сачылі. Палякі, венгры, ліцвіны, татары, маскавіты абавязкова выкарыстоўваліся ўнутраныя свары ў суседзяў і гэтак званыя паўзы без каралеўя. Это калі паміраў ці гінуў манарх у краіне, і дзяржава нейкі час заставалася без кіраўніка, і то быў зручны момант, каб нешта ўрваць для сябе. Несумненна, Альгерд выбраў момант для нападу на татарскія землі, калі в Ардзе быў крызіс, а маскавіты якраз знаходзіліся в перыяд слабасці. Маскоўскае княства якраз аслабела. Ён быў пэўны, што ў гэты самы час, калі ён пойдзе на паўднёвы ўсход, з процілеглага боку па Літве ударыць Тэўтонскі ордэн. У гэтым ён спадзяваўся на свайго брата-суправіцеля Кейстута, які адказваў за заходнюю мяжу. А таму прыходзілася цяжка. У час ліцвінскага прарыву на ўсходзе, калі Альгерд далучаў агромністыя тэрыторыі на Русі, ордэн узмацніў націск на Літву. Прычым адначасова нападалі з двух бакоў і пруская, і інфлянская ордэнскія філіі. Буйныя крыжацкія выправы неаднойчы дасягалі ліцвінскіх сталіц Вільні і Трокаў. У сакавіку 1361 года у крыжацкі палон трапіў Кейстут. Праўда, яму неўзабаве ўдалося ўцякчы з вязніцы самога Мальбарка. У 1362 годзе ордэнскае войска, шматкроць узмоцненае крыжаносцамі з заходняй Еўропы, захапіла і разбурыла Ковенскі замак. Выправа да яго была дасканала падрыхтаваная, адмыслова крыжацкія шпегі з заранёў выведалі вышыню сценаў, таўшчыню сценаў, глыбіню падмуркаў, каб збудаваць адпаведныя абложныя машыны. Спецыяльнымі караблямі па Нёмане пад замак былі дастаўлены матэрыялы для будовы моста і разабраныя абложныя машыны. Крыжацкае войска, узмоцненае рыцарамі з Італіі, Англіі, Германіі, было настолькі вялікім, што нават аб'яднаныя дружыны Кейстута і Альгерда, той таксама прыбыў з усходу падкоўна з-за важнасці справы, былі не ў стане перашкодзіць штурму і захопу замка. Але ўжо праз некалькі месяцаў, у канцы лета, пачатку восені 1362 года, Альгерд двойчы хадзіў далёкімі паходамі ў стэп, у тым ліку да сініх водаў. Некаторыя польскія, расейскія гісторыкі такую палітыку ставілі ў віну дуумвірам. Маўляў, як можна было такія сілы кідаць на ўсход, калі з другого боку ціснуў ордэн. Маскоўскі гісторык Владзімір Пашута казаў пра нерэалістычнасць палітыкі Альгерда і Кейстута, якія распылялі свае сілы па прасторах Русі, а в гэты час рыцары пустошылі саму Літву. Таксама польскі гісторык Генрык Лаўмянскі пісаў: «Ліцвінская палітыка апынулася ў тупіку, калі не можна было справіцца з двумя задачамі – абароны на поўначы і наступу на ўсходзе». Але ж насамрэч было інакш, насамрэч яны спраўляліся. Падобныя ацэнкі тым больш здзіўляюць,
што гэта гісторыкі добра ведалі далейшы ход гісторыі. Пры нібыта нерэалістах Альгердзе і Кейстуце Вялікае княства Літоўскае не толькі не паддалося, не было разбітае ордэнам, але і ўдвая павялічыла сваю тэрыторыю. Праўда, цяжкасцямі Літвы скарыстаўся польскі кароль Казімір III, якому ўдалося захапіць галіцка-валынскія землі. У 1366 годзе ён заняў не толькі Галічыну, але і частку валынскай зямлі. Аднак гэта былі толькі часовыя заваёвы і агульнай сітуацыі істотна не змянілі.